Так, пачнем ад все-таки гэтай прамысловасці. Яна падае ўжо не першы месяц, але вось калі цяпер параўналі эканамісты апошнія 4 гады, прынамсі, это з 21 па 25 цалкам, дык аказваецца, што ў 5 разоў тэмпы росту упалі ў гэтай сферы. Ну і 57% раней ішло на экспарт, цяпер толькі палова. Для ўсёй беларускай эканомікі гэта моцны шок. І калі тэндэнцыя вось гэтая працягнецца, так, да чаго яна прывядзе і ці будзе некалі стоп уже гэтай тэндэнцыі, дно, калі будзе дасягнута? Ну, мы, конечно, кажем про вельмі істотную з'яву, тому что вот такое падзенне менавіта ў прамысловасці. Я нагадаю, што Лукашенко лічыць прамысловасць менавіта под неким подмурком белорусской экономики, и оно, конечно, вельмі істотна, и то, что мы бачим, то, что доля скарачаецца, гэта, конечно, скарачаецца наша доля в першую чаргу на российском рынку, потому что мы прыгадали показники 21 года, калі яшчэ не было таких буйных санкций и не было такого буйного переключения на российский рынок. То, что мы назираем апошние часы, что мы переключились, и что российский рынок не расте, падая менавіта из-за того, что шмат грошей ідзе на войну. И тому падае вось такі экспорт прамысловы ў Беларусі. Чаму расце прамысловы імпорт, таксама зразумела, потому что мы вельмі, ведаеце, чамусьці ўрад вельмі радуецца разам з Лукашенко лічбам роста товарооборота з Китаем, не заглядываючы ў тое, што імпорт расце кітайскі. Вось прамысловы імпорт кітайскі таксама расце как бы частка камплектуючых, якія ідуць на Беларусь. Я прыгадаю тыя самыя Джили. Джили яшчэ з'яўляецца кітайскім аўтамабілем, ён цалкам как бы з вось такой прамысловай прадукцыі, і гэта таксама павялічвае дзірку ў гандлю прамысловай прадукцыі. Таму тут няма нічога незвычайнага, і, канешне, гэта адна з такіх заўважных з'яваў. Тое, што зараз беларуская эканоміка амаль стаіць на месцы, гэта у тым ліку і вынік таго, што прамысловасць не апраўдвае нейкія спадзевы Лукашэнкі. Вось вы сказалі, што калі вайна... Напэўна, вы так не сказалі, але вы сказалі, што вайна цяпер ідзе, і таму Расія, як наш асноўны пакупнік прамысловай прадукцыі, яна, ну вось это столь мы дасягнулі, ці дно, як, гледзячы тут якую перспектыву ўжываць, што вось мы толькі цяпер палову, так, можам туды экспартаваць. А што калі вайна скончыцца? Палепшыцца умовы? Умоўна, там, не ведаю, яны там заключаць нейкае перамір'е, так? Ну і там бліжэйшымі месяцамі. Я да чаго пытаюся, таму што вось адзін такі досыць вядомы канспіратыўны тэлеграм-канал «Беларуская выведка», можа, вы чыталі, не чыталі, апошняе паведамленне акураты і было пра тое, што цяпер усур'ёз нібыта ўлады разглядаюць варыянт, што все сродкі пускаць в аграрную сферу, таму што, ну і так, таму што ўжо столь дасягнута з Расіяй. Ну а адзінае, на чым яны і трымаюцца, это ёсць як бы вось вайна і гэтыя цяперашнія замовы з боку Расіі. То бок, з аднаго боку, вайна перашкаджае беларускай эканоміцы развівацца, больш купляць тавару, але і таксама абмяжоўвае. Дык беларускай эканоміцы лепш, каб вайна скончылася ці каб працягвалася? Ну, калі мы побачым на лічбы экспорта беларускага паліва ў Расію, то мы павінны как бы лічыць, што колькі будзе вайна, колькі будзе ВСУ наносіць трапныя удары по нафтаперапрацоўчым комплексам у Расіі, тым лепей будзе і столькі часу будзе лепей беларускай эканоміцы, зразумела. І калі мы бачым, як расійскія IT-кампаніі з'язджаюць з Расіі, таму што там абмежаванне інтэрнэта, абмежаванне тэлеграма, шмат якія яшчэ абмежаванні, і прыязджаюць да Беларусі, то таксама павінны лічыць, што вось такім дзіўным чынам вайна как бы спрыяе пераезду расійскага бізнесу і ў тым ліку расійскіх грошай да Беларусі. Але гэта, конечно, все вельмі умоўна і вельмі часова. Цалкам, калі скончыцца вайна, гэта не азначае нічога добрага для Беларусі, таму што выдаткі Пуціна на тое, каб замясціць, каб павялічыць вось гэты военны патэнцыял Расіі, будуць такія ж самыя, якія мы зараз назіраем тое, што ён укладае ў вайну. І таму не будзе ніякай палекі тады, калі будзе перамір'е паміж Расіяй і Украінай. Я спадзяюся, што яно будзе хутка, але гэта не азначае росквіт расійскай эканомікі, гэта не азначае росквіт беларускай эканомікі. З другога боку, калі будзе перамір'е, магчыма, будуць некаторыя санкцыі знятыя з беларускай эканомікі, і вось гэта можа паўплываць на тое, што будуць нейкія лепшыя паказнікі. Але самая Расія для нас
на працягу наступных 10 гадоў вельмі дрэнны партнёр, таму што там не будзе эканамічнага росту. Ну вось сапраўды у Расіі не будзе эканамічнага росту. Таксама мы бачым, што ў нас экспарт змяншаецца. Ці нават падчас вайны гэтыя НПЗ беларускія, ці змогуць яны забяспечыць нашу краіну ва ўмовах дэфіцыту бензіну ў Расіі ці не? Які ваш прагноз? Ну, ведаеце, гэта пытанне ўлады Лукашэнкі. Таму што калі народ беларускі адчуе, што няма паліва на беларускіх запраўках, то ён запытаецца, чаму. І што можа быць значна горш, калі не будзе паліва для беларускага жніва, для сённяшняй уборачнай кампаніі, якая зараз ідзе. Таму, канешне, пытанне аддаць бензін, паліва аддаць Пуціну і аставіць у сябе, ну, конечно, Лукашенко будзе вырашаць аставіць пры сябе гэтае паліва, каб не было, ну, ведаеце, ну, нармальнага беларускага бунту. Ён памятае, які был рух, які был жах для яго, калі выйшлі аўтамабілісты, калі падаражэла калісьці паліва адразу на колькі адсоткаў, калі былі такія, ну, ведаеце, маршы гэтых аўтамабілістаў, калі можна так казаць. Я звярнуў увагу на тое пытанне, на якое я не адказаў, наконт таго, ці ёсць патэнцыял у беларускага аграрнага сектара. Мне вельмі дзіўна чуць такія меркаванні, таму што, ну, па-першае, беларускі аграрны сектар ён стратны, чым больш мы вырабляем, тым больш мы страчым. Па-другое, туда ўжо вкінута, ну, ведаеце, десяткі мільярдаў долараў, і та аддача, якая зараз ад яго ёсць, яна максімальная. Павялічыць туды вливанне не азначае павялічыць оттуда, ну, некія прыбыткі. Ну і па-трэцяе, канешне, но нашым галоўным пакупніком все роўна з'яўляецца Расія, а там мы уже дасягнулі нейкай столі. Таму гэта дзіўна і, канешне, непраўдзівая інфармацыя, што такой варыянт ввогуле можа быць. Калі вось пра паліва, што мы ўжо тут абмяркоўвалі, ёсць паводле крыніцаў Reuters, на якія спасылаецца новая газета, это расійскае незалежнае выданне, з двух крупнейших НПЗ Беларуси, пишут яны, у ліпені у Россию пришло 212 тысяч тонн бензина и 162 тысячи тонн дизеля. Нафтапрадукты іншых пастаўшчыкоў, з якімі дамаўляюцца ці спрабуюць дамовіцца расійскія кампаніі, нашмат меншы, так, на рынке у России. Фактычна цяпер Беларусь, вот, паводле гэтых крыніцаў, з'яўляецца асноўнай крыніцай для России. А что это значит для Беларуси? У нас есть некие дадзеныя, спадар Александр, некое разуменне, что вось гэтыя суперпоставки, мы разумеем, что дефициту яны будуць імкнуцца не дапусціць, так? Але вось это рэкордныя пастаўкі, гэта типа праймавых коштах нейкіх адбываюцца прэміум, так? Ці гэта нам дае добра для эканомікі, ці яшчэ вот пытанне больш завязвае нас на тую ж самую расійскую эканоміку? Ну, ведаеце, калі мы чуем лічбы 212 тонн бензина за месяц, мы павінны параўноўваць тысяч тонн, конечно. Павінны параўноўваць з максімум в 300 тысяч тонн, які ввогуле мажлівы. То бок мы не, ну, амаль недалёка ад гэтага максімума. Калі мы побачым лічбу, мы можем на экспорт даваць. Так. Калі мы побачым лічбу больш за 300 тысяч тонн, вот тады павінны ўжо казаць аб тым, што нешта будзе у Беларусі, нейкія дрэнныя з'явы. Наконт таго, ці гэта прыбытковае, мы бачым па ўскоснай статыстыкі, як в Гомельскай вобласці менавіта з-за гэтага працэсу павялічылась рэнтабельнасць вытворчасці, так? І таксама у Нафтана таксама мы бачым па ўскоснай статыстыкі, што там плюс 15% пунктаў. Таму зараз гэта, конечно, вельмі карысна для беларускай эканомікі, гэта яе падтрымліваюць, але, конечно, мы павінны лічыць, што гэта вельмі часовая з'ява. Ну і, конечно, у параўнанні з агульным патрэбай у Расіі паліва, яна больш за 10 мільёнаў тонн, ну, агульная патрэба ў паліве за месяц, нашыя пастаўкі, даже калі прасумаваць дызель і бензін, ну, не могуць вырашыць ввогуле расійскага пытання. Спадар Александр, сёння дзень інвестара у Беларусі адзначаецца, ну, не можам мы не звярнуць на это ўвагу ў размове з вами. І акурат сёння прыйшла навіна, што адно з вядомых прадпрыемстваў, інвестыцыйных прадпрыемстваў у Ганкавіцкім раёне, якія мелася займацца вытворчасцю сухафруктаў, пюрэ, там было ўкладзена інвестыцыі каля $500 000 у тым жа самым Ганцавіцкім раёне, там нават на пачатку было 17 працоўных месцаў створана. Ну, сёння яны абвясцілі пра банкротства. Не будзе гэтых сухафруктаў на Берасцейшчыне, гэтага вытворца.
Я, паглядзеўшы па інвестыцыям в агулам, па Белстату, в агульнай статыстыцы, там 3-4% в залежнасці ад рэгіёна. Я так разумею, это ўнутраныя інвестыцыі дзяржаўных тых же самых арганізацый, прадпрыемстваў. А в прынцыпе, калі вот мы адкінем дзяржаўнага інвестара, так як дзяржавы, хто цяпер інвестуе ў Беларусь? Вот партрэт этой асобы. І што, Ну, і інвестуе што Беларусь. гэта за з'ява, Так. да? Інвестуе Беларусь в першую чаргу беларускі прыватны прадпрымальнік. Таму што з агульнай лічбы 57 амаль мільярдаў беларускіх рублёў в мінулым годзе інвестыцыі, а гэта малыя для краіны інвестыцыі, нам патрэбна ў 2 разы больш штогод, каб расці нармальна. Так вось 57 мільярдаў рублёў, больш за 56% гэта інвестыцыі прыватнага бізнеса. Гэта тыя людзі, якія зараз жывуць у Беларусі, зараз працуюць в Беларусі, прымаюць рашэнне рэінвеставаць прыбытак ці рабіць новыя прадпрыемствы, але гэта прыватны бізнес, гэта не дзяржава. Дзяржаўныя інвестыцыі каля 40% ад гэтай лічбы, мы разумеем, што пад імі хаваецца ўсё, што заўгодна. І выкінутыя грошы ў беларускай сельскагаспадарку, і выкінутыя грошы ў МАЗ ці БелАЗ, і шмат якія яшчэ напрамкі наўпрост выкінутыя грошы таксама хаваюцца пад такімі дзяржаўнымі інвестыцыямі. На долю замежных інвестараў застаецца толькі 6%, і з іх, з этих 6% будуць 4%, больш за 4, гэта расійскія інвестыцыі. Галоўны замежны інвестар, гэта, канешне, Расія. На другом, трэцім месцы будуць Арабскія Эміраты ці Кіпр, за якімі таксама хаваюцца расійскі ці беларускі інвестар. Таму я павінен звярнуць увагу на тое, што ніякіх замежных інвестараў у Беларусі ўжо даўно няма. Амаль з пачатку вайны, ведаеце, з прыняцця таго самага закону, які забараняў інвестарам з несяброўскіх краін прадаваць сваю маёмасць. Вось з гэтага моманту няма ніякіх замежных сапраўдных інвестараў. Па-першае, па-другое, канешне, беларускі прыватны бізнес, гэта тое, на чым зараз стаіць беларуская эканоміка.